Агульнавядомы факт, што замест таго, каб паехаць у Еўропу ці на Гаваі на мядовы месяц, яны з Холі вырашылі далучыцца да корпуса міра, каб стаць валанцёрамі ў Афрыцы. Дык дзе ўсё пайшло не так? Што ператварыла Марка Бэйлі 5гадовай даўніны, улюбленага трэнера і валанцёра? У Марка Бэйлі, якога цяпер дзеля яго ўласнай бяспекі трэба аддзяліць ад турэмнага кантынгента. Мой адказ – імя. Стэфані Карсан. Карсан была старэйшай вучаніцай у сярэдняй школе Херекс. Да, яна была папулярнай і разумнай, зорным гульцом жаночай валейбольнай каманды, і яе ўжо прынялі ў некалькі школ лігі плюшчу. Шматспадзеўнае жыццё Стэфані абарвалося пасля некалькіх тыдняў настолькі жорсткага пераследу, што суд вынес Бэйлі забарону набліжацца дадому Стэфані.